Крысціна Сабаляўскайце. Сільва Рэрум. Том 3. Літаратурныя зацемкі. Пасля выхаду двух першых тамоў перакладчык і выдавец Сяргей Шупа паабяцаў, што астатнія два тамы будуць ва ўсіх сэнсах яшчэ больш захапляльныя. Прызнацца, у беларусаў даўно свежа напісаны шматтамовік не выклікаў такога ўзрушэння. Быццам гэта Уладзімір Караткевіч уваскрос маладым і натхнёным і мае ў новай сваёй рэінкарнацыі распавесці ўсе таямніцы продкаў. Я, вядома ж, разам з усімі задаваўся пытаннем, куды тут можа павярнуць Крысціна Сабаляўскайце і што прыдумаць, каб сваю вялікую віленскую сагу, прызнаны літоўскі бестселер 21 стагоддзя, зрабіць яшчэ больш цікавым. І вось што мы маем. Мастацкі – гэта значыць не дакументальны сюжэт пра каханне у духу класычных французскіх раманаў Александра Дюма. А яшчэ мы адправімся на экскурсію да самага загадкавага беларускага князя, не прыдуманага, а цалкам дакументальнага князя Марціна Радзівіла у ягоную сядзібу у Турне пад Берасцем. Князь нібыта выкрадаў людзей, захапляўся габрэйскай містыкай і трымаў уласны гарэм, за што ягоныя браты Радзівілы аформілі яго як недзеяздольнага, а сабе выпісалі апеку над ім. Прасцей кажучы, абнулілі чалавека. Як такое магло быць, даведаемся з бездакорна складзенага сюжэту з мноствам дэталяў, яшчэ і натхнёна выпісанага. Большая частка трэцяга тому – гэта фармальна гісторыя Беларусі, якая адбываецца ў першай палове 18 стагоддзя і, паверце, у вас проста не будзе нагоды чамусьці тут не паверыць або ў нечым засумнявацца. Больш за тое, дзякуючы Сяргею Шупу, вы нават не адчуеце, што чытаеце пераклад з літоўскай. Этнічнасць яшчэ не аформілася ў Вялікім княстве літоўскім як фактар. Прынамсі, так прынята лічыць. Беларусы і літоўцы, ліцвіны і русіны ніяк не падзяляюцца, і аўтарка нашай сямейнай сагі не схільная рабіць гэта штучна. Сёння праўдападабенства выглядае і прымаецца, падзяляецца публікай менавіта ў такім выглядзе. У трэцім томе сямейнай сагі адзін цэнтральны персанаж – Пётр Антоній Нарвойш. У яго ёсць сястра і браты, але трэба ўлічыць, што ўсе яны пачыналі сваё жыццё на папялішчы заможнага шляхецкага роду Нарвойшаў, у поўным збядненні і галечы, у тым, што засталося ім ад бацькоў, ад эпідэміі і вайны. І вось Пётр Антоній першы выбіўся ў людзі, стаў аконамам у князя Міхала Радзівіла Рыбанькі і вярнуў сабе заможнасць і вагу, якую Нарвойшы мелі ў першым томе. Што праўда, ад колішняга сямейнага маёнтку Мельконты засталася толькі убогая руіна, невядома нават, хто менавіта падарваў іхны палацык там, пасярод Жамойці.
Ці гэта былі расейцы ці шведы, таямніца засталася схаванай у той ваеннай куламесе. Тым не менш, трэці том пачынаецца з усведамлення Пятра Антонія, што ягоны свет адбудаваны, ягоная годнасць і заможнасць вернутыя з нябыту, і гэта быццам вяртанне ў тое жыццё, з якога і пачыналася вся гэтая сямейная сага. Крысціна Сабаляўскайце, Сільва Рэрум, том 3. Літаратурныя зацемкі. Адзіны істотны штрых геаграфічны. Тут з'яўляецца Беларусь. І мы будзем падарожнічаць па ёй разам з галоўным персанажам на тле маруднага заняпаду ўжо цэлай краіны, Вялікае княства Літоўскае і Рэчы Паспалітай. Акурат на мінулым тыдні слынны літоўскі паэт, культуролях і падарожнік Томас Венслава, выступаючы ў Вільні, заявіў, што літоўцы і беларусы ніколі не варагавалі між собку. Умоўна, гэтае ніколі значыць 1000 гадоў. Цяжкавата гэта ўсведамляць пасля штучнага савецкага адчужэння народаў, якія і сёння маюць 600 кіламетраў агульнай мяжы, якой таксама яшчэ толькі 30 гадоў і якой ніколі не было раней. Але раман Крысціны Сабаляўскайце пра ранейшы час, пра ранейшае разуменне і паразуменне народаў. Бо што значыць жылі разам і ніколі не варагавалі? Это значыць, бачылі адны адных сваімі, такімі самымі, і не толькі бачылі, а проста не адрознівалі. Аўтарка раману не гаворыць пра гэта, але нідзе ў гэтых кнігах няма нават намёку на сённяшнюю сітуацыю адчужэння. Хоць чытаем мы зусім сённяшні твор, напісаны ўжо ў 21 стагоддзі, галоўны сучасны літоўскі літаратурны бестселер, які мае вялікую папулярнасць у Літве. Мне уявілася, што калі б Сільва Рэрум скараціць да адной кнігі і ўвесці ў беларускай школе ў якасці падручніка беларускай гісторыі. Гэта было б цалкам адэкватнае рашэнне і вялікая карысць для адукацыі, бо ахоплівала б усю эпоху, а не нейкія спрэчныя ці бздурныя ідэалагічныя апісанні, якія не назавеш ні гісторыяй, ні навукай і якую сёння выдаюць за беларускую гісторыю ў беларускіх школах. Галоўнае, чаго там няма, гэта любоў да свайго, чаго з коптурам у вялікай віленскай сазе. Натуральна, між людзьмі быў падзел, не этнічны, але саслоўны, па лініі, умоўна кажучы, або пан, або прапаў. Высакародныя гаспадары і слугі, што адпавядала свайму часу і стварала пэўны парадак у арганізацыі жыцця. Правілы былі, прынамсі, зразумелыя для ўсіх. Але вернемся да Пятра Антонія Нарвойша, які вярнуў сабе годнасць і заможнасць роду. Важная асаблівасць гісторыі роду, мікрагісторыі людзей, якія застаюцца ў памяці, як гісторыя пра залатую манетку, якая здарылася ў дзяцінстве з Пятром Антоніем Нарвойшам, які згадвае пра яе, наракаючы на свайго бацьку, які разбазарыў усё багацце роду. Дык пра манетку. Лішне казаць, што такія сюжэты моцна ажыўляюць плынь апавядання. Усё ж лепей бы ён ахвяраваў яе пазней, пасля таго, як зарабіў бы на сваім задуманым гешэфце. Аднак тады ў касцёле бацька ўсё яго падганяў і падганяў, а скрынка для ахвяраў пабразгвала ўсё бліжэй і бліжэй. І калі нарэшце падышла ягоная чарга, малы Нарвойш, усё яшчэ трымаючы манетку ў руцэ, ветліва папрасіў у ксяндза рэшту. О, гарэндум,
Трэба было бачыць, што рабілася, які ўзняўся вэрхал, як яго сарамацілі ў касцёле, як адлупцавалі дома, а ён жа ж толькі падлічыў, што, атрымаўшы рэшту, ён за яе ўсё ж яшчэ нешта б у жыда вытаргаваў, і якое ўжо тут злачынства. Усе былі б шчаслівыя. Канец цытаты. Аўтарка нікому і ніколі не дае сваіх ацэнак. Распавядаючы гісторыю, яна быццам сама становіцца на месца героя, і таму Жмінда сам тлумачыць сваё жміндоўства. Напрыклад, Пётр Антоній ужо ў сталыя гады разважае, як бы ён распарадзіўся той рэштай, якую не змог атрымаць з залатой манеткі ў касцёле. Ён, які вярнуў сабе збяётанае бацькам багацце роду, ён, які зрабіў Радзівіла найбагацейшым магнатам Еўропы. Як ні круці, аказваецца, што ён мае рацыю, якую не зразумелі тады ў касцёле. Нарвош цяпер служыць у князя Радзівіла Рыбанькі, нясвійскага ардыната. Дзея вяртаецца ў Вільню на самае зарэчча, дзе героем становіцца Агонь. Гэта 1748 год, у Вільні няма ні эпідэміі, ні вайны, быццам бы насталі спакойныя сытыя часы. Але з якой жа хуткасцю, проста імгненна успыхваў высмажаны летняй спёкай горад. Цытую. Але ж цяпер усе станы былі роўныя перад небяспекай пашырэння агню, які не шкадаваў ні іх, ні іхняга майна, які не адрозніваў грэшнікаў ад ксяндзоў, нібы танцуючы, перабраўшыся доўгімі языкамі полымя праз драўляны масток, ён спаліў дом Сніткі і аблізаў камяніцу Гансоўскага ў двары, з прагным трэскам абгрыз двары пекара і млынара, дамок айцоў місіянераў і дварок брацтва святой Ганны, спёк ядку Рагінскага, закусіў біскупскімі млынамі і келлямі бедных старых паннаў бернардынак, што былі побач, але тыя паспелі выбегчы, бо ніякіх вялікіх скарбаў не мелі. Пасля шухнуў праз мост над Вялейкай пад званіцу Спасаў, дзе не пашкадаваў ні Мацея Лабезніка, ні Мацея Краўца, ні музыканта Сцяпана, ні млынара Яна. Непадалёк праглынуў і першую ахвяру. Служку папяровай майстэрні Дахновіча. Тая не паспела цэлая выбрацца з паўпадвала, выбегла на вуліцу, ўжо ахопленая полымем, у запаленым чапцы і з крыкам кідалася, зрываючы з сябе шматкі адзення, нібы жывая паходня, але ніхто ўжо не мог ёй дапамагчы. Дзяўчына ўпала пасярод вуліцы і дагарэла, нібы папяровая лялька. Канец цытаты. Крысціна Сабаляўскайця. Сільва Рэрум. Том 3. Літаратурныя зацемкі. Звярніце ўвагу, і тут аўтарка, якая заўсёды ўсяляецца ў персанажаў, і кніга пачынае гаварыць і разважаць ад імя гэтага персанажа, так і тут яна ўсяляецца ў агонь, і далейшы аповед вядзецца ад імя стыхіі.
Беларуская мова ў шупы вялікая тэма. Я даўно пераканаўся, што афіцыйныя слоўнікі зусім не прыдатныя для адвольнага ці прастамоўнага апісання жыцця, асабліва што да нецнатлівае яго плыні. І шупа дае рады, што да лексікі. Але і важная рэч правапіс. Я разумею, што апраўдваць нязначнасцю праблемы, тое, што рэальна апраўданае сёння пагрозай турмы, неадэкватна. Зразумела, чаму кнігі ў Беларусі выходзяць скалечаным правапісам, але апраўдваць гэта тым, што гэта школьніца, тое самае, што апраўдваць забарону Тарашкевіцы. Пагатоў і ў школах мова занепадае. І ўжо з'явілася пакаленне людзей, якія беларускую увогуле не разумеюць. На гэтым тле асаблівую асалоду дае чытанне паўнавартаснага і надзвычай жывога тэксту ад Сяргея Шупы. Ён, мне здаецца, не карыстаецца афіцыйнымі слоўнікамі, якія ведае на памяць, а цалкам знаходзіцца ў натуральнай плыні мовы, якую фіксавалі майстры дасавецкай школы, мадэрнізуючы яе пад сучасныя патрэбы. У рамане шмат пачуццёвасці, шмат сцэнаў кахання, і гэтая тэма не спыняецца нават тады, калі галоўны герой уваходзіць у дом Мацея Радзівіла і чуе музыку у яго ізноў на ўме толькі гэты матыў. Пётр Антоній, слухаючы нібы зачараваны, у думках спрабаваў угадаць, каторы з інструментаў мог быць мужчына, а каторы жанчына. І быў амаль упэўнены. Клавесін вёў, пранікаў нібы цела ў цела, укручваўся, згінаў, выгінаў і ламаў, а віяланчэль яму адказвала, раскрывалася і аддавалася балючымі шчаснымі ўздыхамі. І Пётр Антоній нават злавіў сябе на тым, што чырванее. Добра, што прыцемак, было б сорамна перад жыдам, адчуваў сябе так, нібы падглядае праз замочную шчыліну за голымі мужчынам і жанчынай, якія аддаюцца жарсці. Канец цытаты. Крысціна Сабаляўскайце. Сільва Рерум. Том 3. Літаратурныя зацемкі. Вялікай асобнай тэмай становяцца габрэі з іх бытам, містыкай і пакрыўджанасцю, бо іх чамусьці выстаўляюць вінаватымі ў пажарах, хоць цярпяць яны ад іх ніяк не меней за іншых. Габрэі тады складалі значную частку насельнікаў краю, і віленскія, і тыя ў Турне, дзе Нарвойш наведвае Марціна Радзівіла. Вікіпедыя піша, што там і зараз захаваліся рэшткі таго раскошнага маёнтку, які так дэтальна і з захапленнем апісваецца ў рамане. Рэшткі панскай бытнасці, калі панскія сядзібы былі цэнтрамі культуры і еўрапейскай арыентацыі. Сёння яны па ўсёй Беларусі ператвораныя ва ўбогія аграгарадкі, дзе даўно няма паноў, а колішняя прыгажосць і годнасць у найлепшым выпадку гібее ў выглядзе нікому не патрэбных руінаў. Прызнанне Марціна Радзівіла недзеяздольным дакументальны факт. Хоць, шчыра кажучы, сітуацыя, калі хтосьці вядомы гістарычны персанаж звар'яцеў, заўсёды выклікае недавер. І тут рэч не ў асабістым уражанні, якое склалася ў Петра Антонія, але і ў тым настроі, з якім падае гэтую гісторыю
аўтарка Крысціна Сабалеўскайце, якая раней ва ўсіх дробязях апісвала візіт Пятра Антонія да князя Марціна ў Турну і глядзела на ўсё, вядома ж, вачыма Пятра Антонія. Таму не дзіўна, што пасля гутаркі з Міхалам Радзівілам Рыбанькам, які прызначыў Нарвойша ўпаўнаважаным абвясціць князю Марціну яго недзеяздольным, Нарвойш, цытую, «Можа, і дарма раптам сказаў, ваша высокасць, усё ж я не думаю, што князь Крайчы так ужо зусім звар'яцеў, але тут князь яго перапыніў коротка і сярдзіта. Нарвойш, вы не думаеце, а выконваеце». Конец цытаты. Важная рэч – збалансаванасць чытачоўскай увагі. Калі адбываецца сцэна гвалтоўнага знерухомлення князя Марціна і чытач яшчэ вагаецца, хочучы ўстаць на бок гэтага разумнага чалавека, якога абсела купа салдат, дык далей адбываецца абход маёмасці, і князь Геранім і Пётр Антоній трапляюць у пакой, дзе фактычна зняволеная жонка князя Марціна. Яна на 8 ці 9 месяцы цяжарнасці, з ёю 3 большых дзяцей, яны даўно і цалкам пазбаўленыя прыслугі, замкнутыя, можна сабе ўявіць, які там смурод, бруд і розныя хворасці на целе ад нямытасці. Тут адназначнасць у шкадаванні князя змяншаецца, калі не адступае ўвогуле. Маўляў, хто там ведае, што і як тут рабілася, можа быць, і мелі рацыю куратары. Сцэны кахання жарсныя і каторыя ўжо ў кнізе, якая часам, здаецца, уся складзеная з такіх сцэн, але зноў новыя. І ўжо выглядае, што Пётр Антоній упершыню закахаўся з такой сілай у бездакорна выпісаную жанчыну. Гэта Бальбета, тая чароўная фея з гарэму князя Марціна, які ператвораны ў нуль, прызнаны недзеяздольным, аддадзены пад апеку брата Гераніма. Бліжэй да канца 3-го тому вялікая віленская сага пачынае паскарацца. Звыклая дынаміка набывае дадатковы рытм у выглядзе мастацкага сюжэту. Каханне, пра якое думаў Пётр Антоній, урэшце прыйшло да яго. Безагляднае, бясконца і няспынна жаданае, дар Божы. Уласна, мастацкасць ад Дюма і містыцызм ад Марціна Радзівіла – тое, што адрознівае гэты том ад астатніх і ўзмацняе ягоную чытэльнасць. Сапраўды, каханне Бальбеты было нагэтулькі вялікім, як дарунак нябёсаў, як штосьці такое моцнае, што ажно неверагоднае, эфемернае, цемра наскрозь працятае святлом. Трэба было насцярожыцца, наколькі тое каханне больш за цябе самога і наколькі яно не падобнае на ўсе твае любошчы, якія ты зведаў. Тут, мабыць, першы такі за 3 тамы выхад у нерэалістычную сферу, але мы прызвычаіліся, што аўтарка ўсё тлумачыць рэалістычна. І поўнае развязанне прыйдзе ўжо ў наступным 4-м томе. А пакуль 1748 год, Пятру Антонію 37 гадоў, лекар сказаў, што ён перажыў апаплексію, нарадзіўся другі раз, і самае моцнае тое, што усміхацца цяпер будзе толькі паловай рта. Гэтак скончылася каханне, якое забівае. З 3-го тому мы абавязкова запомнім Марціна Радзівіла, вельмі цэльна выпісаны характар, пры ўсіх яго дзівацтвах, цалкам зразумелая асоба, нават больш зразумелая, чым усе астатнія.
і настолькі дэтальны і глыбокі, што можна проста захварэць ці звар'яцець ад яго ўспрымання, што, дарэчы, і адбываецца, асабліва з братам Геранімам, які мае ўласнае войска і становіцца ахвярай Марціна, скупляе зямлю пад сваё каралеўства і ўрэшце ваюе сам з сабой. Ці з тым ахоўнікам, якому спакутаваны без жанчыны Марцін адкрыў яго жаночую сутнасць, чым па сутнасці давёў да самагубства. Працяг у 4 томе.